Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Лесик, ось ти у нас знавця і винаходник. Дякую за компліменти, Кася. Чекай, ти не дослухав. Ось чому ти дагетуль не винайшов чаровну паличку? Кася, а навошта табе чароўная палачка? Як навошта? Рабіць цуды і виконувати жаданні. Гэта так уздимає настрой? А у тебе дрэнны настрой, Кася? Ну, щиро кажучи, не вельмі. Кася, а давай мы с Потапом паспрабуем выканаць якое-небудзь твоё жаданне. Ви? Мы? Ну, поспробуйте. Я хочу... Что ж такое? Могу загадать жадание, але нічого в голову не приходить. Во! Хочу, каб зараз у пакойчику адбыўся нейкі цуд. Ну мы і уліплі, Лесик. Нічога, Потап, справимся. Так, что вы там шепчетеся? Чули? Ха! Хочу цуд! Калі ласка, Кася, толькі трэба, каб ты сказала чароўныя словы. Ого! Які такі чароўныя словы? Ну, якія ведаеш. Зараз придумаю. Крибля, крабля, бамс. Подійдуть? Падыйдуць. А ты, Потап, пасля таго, як Кася скажа чароўныя словы, плясні 3 разы ў далоні. Добра. Нешта дзіўнае Лесик задумаў. Ну, я готовая говорить чароўныя словы. Добра, пачынай. Крибля, крабля, бамс. 1, 2, 3. Ой. Ого! Что гэта? У пакойчыку снег пайшоў. Пайшоў. Віншую ўсіх з пачаткам зімы. Ого, Лесик, круто! Як ты гэта зрабіў? Нічога не круто, разумнік. На вулиці зима, у пакоі снег. Мне не падабаецца. Ну ты і капрызная, Кася. Нічога я не капрызная. Вы робіце цуд для мяне. Значыць, тое, што адбываецца, павінна мне падабацца. А снег табе не падабаецца? Толькі не ў пакойчыку. Кася, але гэта дзіўна. Не падыходзіць. Хачу іншы цуд, які-небудзь больш прыемны. Як скажаш, Кася. Так, я паўтараю чароўныя словы, а ты, Потап, пляскаеш у далоні. Пачынаем, пакуль мы канчаткова не змерзлі. Крыбле, крабле, бамс! 1, 2, 3. Это что? Дождь? Не просто дождь, а цукеркавы. Неверагодна. Лесик, як ты гэта робіш? Чараўніцтва і крыху сучасных тэхналогій. Лесик, дзякую, вядома, але спыні цукеркавы дождж, калі ласка. Кася, што? Зноў не спадабаўся цуд? Ты ж любіш ласункі. У тым і справа. Я зараз як наемся цукерак, у мяне будзе жывот балець. Так што, Лесик, на жаль, гэты цуд таксама не падыходзіць. Ну што, Кася, рабіць новы цуд? Дзякуй, сябры. Я тут подумала, не трэба. Кася, ты пакрыўдзілася? Што вы, наадварот, я расчулілася. Чаго гэта? Вы так за мяне перажываеце, стараецеся выправіць мой настрой. А як жа інакш, Кася? Мы ж сапраўдныя сябры. Вось я і подумала, не трэба мне чароўная палачка. Усё, што я хачу, у мяне ёсць. Самае галоўнае, гэта вы. Ой, Кася, ты нас расчуліла. З вами любую справу рабіць весялей, нават мультики глядзець. Усё, пазнаю нашу Касю. І я. З задавальненнем уключу для цябе, Кася, і для ўсіх нашых сяброў-гледачоў цікавы ранішні мультфільм. Ну, Кася, як твой настрой? Дзякуй, нічога. А трэба, каб быў выдатны. Тады зрабі што-небудзь цікавае, Лесик, каб я канчаткова развесялілася. Зноў цуд? Не, цуду мне на сёння хапіла. Тады хочаш, я пазнаёмлю цябе і нашых гледачоў з вельмі цікавай раслінай. Выдатная ідэя. А гэтую расліну можна вырасціць у нас у пакойчыку? Можна паспрабаваць. Тады знаём хутчэй.
Ой, што гэта? Зачараваныя кавуны? А чаму яны такія маленькія? Кася, ты маеш рацыю. Гэтая расліна мексіканскі кукамелан, гібрид агурка і кавуна. Ого, здорово! Атрымаліся маленечкія дэкаратыўныя кавунчыкі. І зусім не дэкаратыўныя. Гэтая расліна маленькага памеру, але вялікай прыгажосці і карысці. Карысці? Хочаш сказаць, кавуновыя гуркі ядомыя? Менавіта! Кукамелан можна есці сырым і смажаным, дадаваць у салаты, марынаваць як агуркі і нават варыць варэнне. А дзе расце такая дзіўная расліна? Родам кукамелан з Мексікі, але даўно прыжыўся і ў Цэнтральнай Амерыкі. Ёсць звесткі, што яго ўжывалі ў ежу яшчэ старажытныя плямёны. Думаю, і жывёлы любяць ласавацца ім. Дарэчы, а чаму яны так смешна называюцца? Думаю, Кася, на гэтае пытанне я магу адказаць. Па-англійску cucumber – агурок, melon – дыня. Вось і атрымліваецца агурок, дыня, кукамелан. Усё правільна, а яшчэ гэтую расліну называюць мышынай дыняй. Лагічна, для мышы кукамелан, як для нас звычайны кавун ці дыня. Цікава, а на смак гэтыя плады якія? Кукамеланы нагадваюць адначасова агурок і лайм, кіславатыя і асвяжальныя. Прычым для ежы іх не трэба чысціць. Ого, здорово, каб і звычайны кавуны таксама не трэба было. Так, Лесіка, за справу. А што? За якую справу? Будем саджаць кукамеланчыкі. Ты сам сказаў, што іх можна вырасціць у нашым пакоі. Кася, нават самыя маленькія дзеткі ведаюць, каб вырасціць расліну, трэба мець яе насенне. Ой, сапраўды, гэта я проста так уразілася, таму і забылася. Кася, я абавязкова адшукаю для цябе насенне кукамеланаў. Глядзі, не забудзься. А зараз, калі мы пакуль нічога не саджаем, давайце мульцік глядзець. Выдатная прапанова. Мультфільм, сябры. Хлопчыкі, у мяне для вас пытанне. Ці многа вы ведаеце ядомых кветак? Ядомых? Для траваедных амаль усе кветкі ядомыя. Ды пры чым тут траваедныя? Якія кветкі можам з'есці мы з вами? Я ведаю пра варэнне з мухаўцоў. Правильно, Потап. І яшчэ, здаецца, варэнне гатуюць з пялёсткаў ружы. Правильно. Далей. О, шчыра кажучы, я больш не магу згадаць ядомых кветак. І я таксама. Ого, знаўцы. Кася, кветкі – гэта твая тэма. Моя. А вы слухайте і здзіўляйцеся. Ці бачылі вы такія кветкі, хлопчыкі? Я дакладна бачыў. Нават памятаю, як яны называюцца. Аксаміткі. Усё правильно, Потап. Я таксама добра ведаю гэтыя кветкі, але не думаў, што яны ядомыя. А гэта так. Пялёсткі аксамітак дадаюць у салаты. З іх вараць аджыку і вельмі смачнае варэнне. Ого, якая дзіўная расліна. Прыгожая і смачная. Так, ну здзівіла, Кася. І буду рабіць гэта далей. Вось, што гэта за кветкі? Мне здаецца, так цвітуць кабачкі. І ты хочаш сказаць? Хачу. Кветкі кабачкоў пякуць з мукой і яйкамі, фаршыруюць мяккім сырам, а яшчэ выкарыстоўваюць у супах і салатах. Ого, абавязкова падкажу гэтыя рэцэпты бабулі, бо ў нас на дачы многа кабачкоў. А вось яшчэ адна вельмі прыгожая і смачная кветачка. Настурка таксама ядомая. Ага, яе дадаюць у салаты, а на смак яна нагадвае рэдзьку. Пры гэтым, разумнік, расліна з'яўляецца сваяком капусты, брокколі і гарчыцы. Ну і ну. Кася, якія глыбокія веды. Ты ж сам сказаў, разумнік, кветкі моя тэма. Кася, думаю, цябе атрымалася здзівіць усіх нашых гледачоў. На гэта я і разлічвала. І зараз хачу атрымаць узнагароду. Я ўсё зразумеў. І з задавальненнем уключаю, Кася, для цябе і ўсіх гледачоў цікавы мультфільм.
А зараз надышоў час развітвацца. Сябры, мы жадаем усім цікавага. Паспяховага. І абавязкова вясёлага дня. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку у нашым добраранку. Ха-ха! А зараз наш падарунак. Глядзім яшчэ адзін мульцік. Яшчэ адзін? Так! Ну, добра.